Вітаю ўсіх! Прывітаннечка! З вамі Марыяна. Я толькі што запісала песню «Спадарыня» на беларускай мове. Вы можаце бачыць маю сяброўку гітару, якая дапамагла мне запісаць яе. І я вас усіх, хаця зараз вы глядзіце маю рэфлексію на мой запіс гэтай песні «Спадарыня», якую вы зараз глядзіце на маім другім канале Марыяна Гру 2, але я запрашаю вас усіх зайсці на мой канал Марыяна Гру 1, дзе знаходзіцца гэтая песня і все астатнія песні, якія я запісала, ну, в общем-то, з 20-го году практычна. Вось за 4 гады ўжо. Запрашаю, калі ласка, паглядзіце, вельмі цудоўная песня. Ну, я з ёй знакома ўжо некалькі гадоў, гадоў 3, 4, 5. Але как бы мысль, такая думка запісаць яе вот ужо зараз на канал прыйшла да мяне вось толькі зараз. І чаму? Ну, калі вы звярнеце ўвагу, то я вот вся ў блакітным, ад блакітнага светлага да цёмнага, таму што я прысвячаю гэтую песню да нашага дня сапфірнага шлюбу, сапфірнага вяселля. Сапфір — гэта, вы ведаеце, такі драгоценный камень. І ён такого блакітнага колеру, ад светла-блакітнага да цёмна-блакітнага. Мне гэты колер сапфіравы вельмі падабаецца. У нядзелю, сёлета гэта будзе нядзеля, 24 лістапада 2024 года, нам с Олегом спаўняецца 45 гадоў нашаму вяселлю. Бо ажаніліся мы, альбо пабраліся шлюбам 24 лістапада 1979 года. Калі мы яшчэ былі студэнтамі і вучыліся, я на трэцім курсе Мінскага лінгвістычнага універсітэта, тады ён назывался Мінскі ІНЯС, Інстытут замежных моваў. А Олег вучыўся на год старэйшы, ён быў на чацвёртым курсе Беларускага дзяржаўнага універсітэту, факультэт журналістыкі. І такім чынам я стала настаўніцай ангельскай мовы, а ён стаў журналістам. І мы ўсё жыццё не здрадзілі нашым прафесіям і адпрацавалі. Я настаўніца ангельскай мовы і выкладчыцай, і ў 21 годзе ўжо сышла на пенсію. Олег дагэтуль працуе журналістам. І, ну, я, напрыклад, вельмі гэтым фактам ганаруся, што тое, што напісана у нас в дыпломах, мы засталіся вернымі гэтаму і вот так вот пранеслі, ну, вось, нашу вернасць прафесіям абодва. І гэта вельмі цудоўна. Мы с Олегом одноклясники. Мы скончылі школу ў 1976 годзе ў горадзе Берасці ў Беларусі. Але потым вучыліся ўжо і я, і ён у сталіцы Беларусі, ў Менску, і так там і засталіся ўжо жыць пасля заканчэння нашых вышэйшых установаў. І нашы стасункі, наша каханне пачалося крыху раней, чым у 79 годзе. Таму што гэта пачалося з выпускнога вечару і нават на адзін дзень раней выпускного вечара. А тады выпускныя вечары по ўсяму Савецкаму Саюзу адбываліся 25 чэрвеня. То бок 24 чэрвеня на гуляннях у Берасцейскім парке, дзе гулялі все выпускнікі, і наш клас, весь клас быў, мы как бы пачалі, пасля такого аттракциона лодочки, мы пачалі, все пайшлі пасля, 5 хвілін адкаталіся і пайшлі на каруселі іншыя, а мы яшчэ 5 хвілін. І вось гэты 5 хвілін, які определили наше дальнейшее. Каханне, стасункі, гэтак далей. І увесь клас пабачыў, што мы засталіся, і ось мы ўжо пайшлі за ручку пасля гэтага па парку і как бы трымаліся пазадзі ўсяго клясу. І яны аглядваліся, где там Олежка, где там Марыанна. А мы уже за ручку шли, ну, как бы як парочка. Дарэчы, у нас у клясе, калі мы скончылі, было 22 чалавекі, 50-50, 11 хлопчыкаў і 11 дзяўчынак. І пара злажылася толькі адна, вось мы. І гэта адбылося 24 чэрвеня. Мы ўжо пашлі як парочка за ручку, гулялі да вечары, потым танчылі там на танцполе у парку, а потым яшчэ гулялі, аж у Брэсцкую крэпасць пайшлі. А на наступны дзень быў выпускны вечар. І ўжо как бы Олег мяне запрасіў на першы же медленный танец, прайшоў праз усю залю так наискосок, на віду у бацькоў усіх, настаўнікаў і ўсіх выпускнікоў таго году. Запрасіў мяне на медленный танец. І я гэтага чакала і баялася, думаю, а вдруг раптам учора так это было ўсё так чисто случайно, раптоўна, але не. І ось так. Так што, калі это было 76-м, а мы 79-м, значит, дзень вяселля, нам 45 гадоў, але нашаму каханню 48 насамрэч гадоў, на 3 гады больш. Это мы оженились в 79-м. Ну, а никуда же не денешься. Официальная регистрация, шлюб і вяселле адбылося в 79 годзе. І лічыцца, што 45 год — это сапфіравае вяселле. І вось таму мы адзначаем, я вот так гэта, прысвячаю гэтую песню. Мне ўвогуле вельмі падабаецца, хаця я не беларуска, хачу яшчэ раз падкрэсліць, адзначыць, нагадаць, што я напалову украінка і напалову руская. Па маме я руская, па бацьке я украінка. Але з 12 маіх гадоў я пражыла ў Беларусі. Таму я гэтую краіну лічу сваёй роднай, я вельмі люблю гэтую краіну. Там прайшло маё ўжо такое отрочество, потым юнасць і все гады ў Беларусі, у Берасці, ў Менску. І там пахаваныя маі бацькі, і маці, і бацька, так што гэта моя краіна, і я вельмі люблю беларускую мову. Я ее разумею даўным-даўно, але саромілася на ёй размаўляць. Але з чэрвеня 21 году, калі ў нашай навейшай гісторыі пачалося знішчэнне ўсяго беларускага, ўсіх беларускіх грамадскіх арганізацыяў, у тым ліку і ТБМ, так званого Таварыства беларускай мовы, я просто гэтага уже не вытрымала. І так как я з'яўляюся выкладчыцай адной мовы, ангельскай мовы, я паважаю усе астатнія мовы, і я вырашыла перайсці на беларускую мову. Спачатку мне было цяжка і незвычайна, не привычно, да? Я саромілася і, конечно, рабіла шмат памылак. Я і зараз раблю, але ўжо нашмат менш. І вот это пераадольванне сябе, але я гэта зрабіла і пачала паўсюль. Пачала і ў крамах, і ў дзяржаўных установах, і пісаць каментары, какие-то паведамленні сяброўкам, сябрам, сынам, унукам, где-то ось у соцсетках какие-то каментары. І спачатку все напружваліся, что это з Мар'яннай здарылася, что-то с мамой, что-то с бабулей, чуть ли она такая, все так напружваліся, але потым нават некаторыя пачалі адказваць уже на беларускай мове. Ну, хотя бы там два-тры сказа, две-тры фразы былі на беларускай, потым пераходзілі на расійскую. Я вельмі была задаволеная, але я больш за ўсё задаволеная сабой, тому што зараз я лічу, што я, ну, больш-менш нармальна размаўляю на беларускай мове. І чым больш мову мы можам ведаць і размаўляць, тым лепш. Гэта, конечно, это аксіома. Тут не трэба нічого казаць. І вось, вяртаючыся да гэтай песні, Как бы яна на беларускай мове. Там вось узгадваецца, она так и называется, одно из самых любимых беларускіх слоў, якія я вельмі люблю. Дарэчы, хочу сказаць, что у меня есть цэлы шэраг беларускіх слоў, якія мне вельмі падабаюцца. Яны такія клясныя. Я калі-нибудь их как бы составлю такі спіс і падрыхтую такую відэа, асобнае відэа запишу, якія ж словы альбо нават фразы у беларускай мове мне вельмі падабаюцца, як руска-украінскай, ну, чалавеку, як, ну, для якога беларуская мова не является родной. Как бы с молоком мати я яе не ўпітала. Это приобретенная мова. Таму я хочу калі-нибудь. Але адно з гэтых слоў ось мне вельмі падабаецца, калі вот у беларускай мове звяртаюцца да людзей спадар і потым імя называют, спадар Олег, мой муж. А яшчэ больш мне падабаецца слово, якое да жанчыны, спадарыня. Спадарыня Марыянна, спадарыня Ольга, спадарыня Наталья і гэтак далей. Спадарыня Людвіка. Любыя імёны вельмі добра гучаць са словом спадарыня. Мне вельмі гэта падабаецца. Гэта вельмі ветлівая форма звяртання. Таму калі вы хаце вось зрабіць прыемнае для кагосьці з Беларусі, і вы ведаеце імя, можете сказать спадарыня Татьяна, спадарыня, ну, хто там яшчэ, якія яшчэ імёны, спадарыня Інна, спадар Валер, спадар Мікалай і гэтак далей. Любыя імёны. І вы будете гучаць вельмі ветліва і вельмі па-беларуску. І таму мне гэтая песня вельмі падабаецца, она так і называется «Спадарыня». Там гучаць гэтае слово некалькі разоў. І, конечно, сама тэмачка мне вельмі падабаецца, што мужчына, якому вельмі падабаецца гэтая спадарыня, а ён такі стеснительный, такі саромлівы, ён, ну, как бы не можа вось так з наскоку: «Давай, спадарыня, жанчына, давай каханне будзем мець», так? Ну, гэта вельмі груба, конечно, і немагчыма. А калі ён так: «Спадарыня, дазвольце пачакаць, спадарыня, дазвольце не маўчаць, спадарыня, дазвольце запытацца, дазвольце застацца». Ось, это просто, ну, нейкія цудоўныя словы, і такая песня, і такая мелодія вельмі прыгожая. Таму я яшчэ раз запрашаю вас на свой першы канал, паслухаць гэтую песню і, конечно, ўжо ведаць, чаму я яе прысвячаю гэтаму нашаму 45-годдзю нашага дня вяселля, сапфіраваму вяселлю з маім мужам Олегам. Дзякуй вялікі за тое, што праслухалі, і прыходзьце, наведвайце мои каналы, і першы, і второй, яшчэ есть трэці, там ангельскую мову крыху можете паслухаць. Ён пакуль не вельмі актыўны, мой канал, але у плейлістах вы можете знаходзіць розныя на ўсіх трох каналах. На першым песні розныя, разнастайныя, на другом пра наше жыццё ў Вільнюсе, а таксама крыху і на нашым лецішчы. Ось, а на трэцім каналы праекты маіх студэнтаў былых і іншыя такія відэа, якія вельмі добрыя на ангельскай мове. Дарэчы, я хочу звярнуць вашу увагу, калі вы зойдзеце на ўсіх трох каналах, мне здаецца, нет, наверное, на двух, на першым і на другім, калі ласка, звярніце увагу, ну, там плейлісты маюць, ну, тэмы, да, по тэмам названы, але ёсць на абодвух каналах так званыя каналы, яны называюцца альбо «Разное». Я спецыяльна называю плейлісты на расійскай мове, каб расійскамоўныя і ўсе, і любыя з былога Саюзу, любыя людзі, якія ведаюць расійскую мову, маглі арыентавацца в маіх плейлістах. І таму, значит, там они могут называться разное, альбо разные события, ось называется это на другім канале, альбо разные. Можа будзе плейлист вам сустрэцца по-ангельску, вот это разное, есть такое слово длинное и таким складаным спеллингом, и оно называется miscellaneous. Miscellaneous. Может быть, я какой-то плейлист назвала по-ангельску miscellaneous. Так вось, знаете, калі ласка, ведайце, что гэта разное. І не ігнаруйте, загляните. Там такія відэа, якія могуць быць цікавыя, ну, але они как бы не належаць іншым тэмам. Вось. І я іх тады, ось, я заўсёды, я калі працавала, у меня заўсёды былі папкі ў кампутары под словом miscellaneous или на российской там разное, или по-беларуску. Так что заходзьце, глядзіце. Ну а зараз, пасля, как вы зараз прослухали, пераходзьце на першы канал і паслухайце гэтую цудоўную песню «Спадарыня». І можете ў каментарах павіншаваць нас з сапфіравым вяселлем. Вялікі дзякуй і да новых сустрэч. Пакуль. З вами была спадарыня Марыянна. Да, Клара? Да, Кларочка? Моя хорошая девочка такая. Гэта сімвал наших двух таксачак Несі і Тесі.